Селестина? Селестина! Эрнест и Селестина. Короткие истории. Озерный монстр. Я монстр гэтага озера. Прыходжу, каб з'есці маленькіх дзетак. Ён сапраўды такі злосны. Вядома, такім я яго і бачыў, калі начаваў у палацы ля возера. Адзін? Так, а што? І раптам сярод начной цемры мяне разбудзіў рыб. І я убачыў на палацы цень. Вялізны цень! Вось такі. На шчасце, я змог выкаціцца з палаткі. Ён ледзь не праглынуў мяне жыўцом. Ён цябе ўбачыў? Ага, вось такім, у спальніку, падобным да каўбасы. Я не мог уцячы. Пашанцавала, што я заўжды нашу з сабой ліхтар. Я ўключыў яго і пасвяціў проста монстру ў вочы. І асляпіў яго. Монстр падскочыў і вусцішна завыў. Потым кінуўся ў возера. Ого! Давай зладзім пікнік з Эрнестом на востраве, і я намалюю азёрнага монстра. Жартуеш, Селестына? Гэта надта небяспечна, ты ўвогуле слухала мяне? Калі монстр прыйдзе, прагоніш яго ліхтаром. Але ён выходзіць толькі ноччу. Файна! Значыць, удзень ён будзе спаць. Так яго нават прасцей адшукаць. Я па Эрнеста. Селестына, чакай! Ты ўзяў снасці, Эрнест? Так. А спінінг, лёску і зэдлік? Так, Селестына. І галоўнае, кош для пікніка. Пачакайце, вы сур'ёзна? Што, паплывяце туды? Вядома, плывеш з намі? Гэта вар'яцтва, Эрнест, там небяспечна. Небяспечна, небяспечна. Балера расказваў мне пра монстра. Трэба быць асцярожным і ўсё. І ты ведаеш, як яго напужаць? Так, сапраўды. З табой нам не будзе чаго баяцца. На борт, матрос. Чаму я? Бачу востраў, капітан! Ідзеш, Аўгусцін? Пашукайма сляды монстра! Не крычы, Селестына. Распужаеш мне рыбу. Дзе стаяла твая палатка? Недзе далей. Не бойся, гэта Эрнест. Калі ён чхае дома, часам пабел са столі сыпецца. Глядзі, тут след. Як думаеш, монстравы? Было цёмна. Я не разгледзеў ягоныя ногі. Вунь яшчэ. Давай туды. Аўгусцін! Проста дрэва. Неймаверна. Выглядае бы пачвара. Сапраўды, вылецела з галавы. Гэта я выразаў, каб адпужваць монстра. Аўгусцін, ты ўпэўнены, што монстр увогуле існуе? Вядома, Селестына.
Я адпужваў яго ліхтаром, седзячы на гэтым дрэве, а потым убачыў, як монстр скочыў у возера. Селестына, паслухай, клянуся, я бачыў яго. Праўда? Апішы яго. Ну, ён быў страшны. Дакладна, вельмі страшны. Страшны гэта як? Ну, жахліва страшны. Ты гэта чуў? Чуў што? Нічога, падалося. Не пужай так. Быў дзіўны гук ззаду. Досыць, Селестына, не смешна. Ну, калі гэта монстр, ты мяне абароніш. Так, але я забыў свой ліхтар. Можа, вернемся да Эрнеста? Чуў? А зараз чуў? Так. Гэта монстр. Эрнест! Эрнест! Цішэй, зараз усю рыбу распужайце. Га? Стоять! Скрипкай мне по голове. Гэта монстр. Кинь воду, Эрнест! Ни за что! Эрнест! Озерный монстр. Эрнест! Эрнест, старый грызлі. Балера? Я думала, цябе схапіў монстр. Усё добра, Селестына. Але ты напужаў мяне да паўсмерці, Балера. Сам не лепшы. Твой круг зачапіў мой гідракасцюм, і я стаў грэбці, што сілы, каб вырвацца. Калі ўбачыў цябе сапраўды, падумаў, што ты азёрны монстр. Але што ты робіш на востраве? Проста прыплыў на выхадныя. Пакупацца, адпачыць, пакуль сонейка. А монстра не баішся? Азёрнага монстра не існуе, Селестына. Я выдумаў яго, каб ніхто не чапаў мае яблыкі. Што? Вось неспадзяванка. Але ж я нічога не прыдумляў. Вядома, гэта іншае возера. Я хадзіў з палаткай на іншы востраў. Я проста хацела яго намаляваць. Хадзем дадому, Эрнест? О, не, нікуды не пойдзеце. Думалі, я вас так проста адпушчу? Хадзем за мной сюды. Ну што? Ніхто не гатуе рыбу лепш за цябе, Балера. Падзяліся таямніцай. А гэта не ўсё. Хто пойдзе са мной па дэсерт? Я. Вось убачыш, тут фруктовы рай. Што, Аўгусцін, не хочацца есці? Няўжо зусім не галодны? Нешта не надта. Перажываю за аднаго сябра. Ён трапіў у непрыемную сітуацыю, праўда? Раскажы, што з ім. Ну, мой сябар. Ён часам дадае цікавостак у свае гісторыі, ну для жарту. І аднойчы іншы яго сябар не зразумеў, што гэта была прыдумка. Яны засмуціліся. Ясна. А твой сябар папрасіў прабачэння за гэта? Не. Тады няма чаго хвалявацца. Калі твой сябар шануе таго, з каго пажартаваў, ён абавязкова раскажа ўсю праўду. І калі таму другому першы сябар дарагі, ён зразумее і прабачыць. Табе не здаецца, што нам бракуе музыкі? Маленькія качаняткі. Паглядзі! Хутчэй! Там небяспечна! Монстр за табой! Годзе, Аўгусцін, гэтым разам не спрацуе. Гэй ты! Прэч ад яе! Балера! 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 Балера!
Селестина? Медвежий бог, где Эрнест? Что за лихо, что за беда? Августин! Сюди! Я иду! Усё скончилось, Августин. Монстр уже не вернется. Селестина лебеди не любят, коли ніхто подыходить до их птушаняток. Ходім, пора додому. Цудоўны пікнік. Мы вернемся, га? Калі пожадаеце, сябры, але нікому ні слова пра востраў, не хачу іншых гасцей. Наши роты на замку. Музыку. У тумане под швару азёрную я неяк ноччу сустрэў. Ейны рык у неба узнёсся, позірк агнямі гарэў. Селестына, я хотел нечто сказать про монстра. Ты мяне выратаваў. Абажаю. Гэта быў лебедь. Не роўня сапраўднаму монстру, што жыве ў іншым возеры. Тумане пад швару азёрную я неяк ноччу сустрэў. Ейны рык у неба узнёсся, позірк агнямі гарэў. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Лявону Спірыдонаву, Валерыю Мяцельскаму, Сергею Еніну, Мацею Маланцы-Яліне Ваяйковым, сям'і Анфімавых, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне і ўсім фундатарам за падтрымку.